Ой, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ой, я сегодня не змог долго на улице погулять. Змерз. Нават теплая выпратка и ботики не допомогли. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Салют, Буслик. Привитание. Эй, Буслик, что это за привитание такое? Не ведаю, откуль гэта апчхі ўзялося. Калі чхаеш, абавязкова прыкрывайся крыльцам. Гэта я памятаю, але чых так нечакана прыляцеў, што я забыўся на крыльцы. Вось так і рабі. Карыстайся крыльцамі. Рмал. Дарэчы, а чаму я сёння цябе на вуліцы не бачыла? Няўжо ты дзень у пакойчыку прасядзеў? Я выходзіў на вуліцу, але ненадоўга. Адразу змерз і дадому пабег грэцца. І ўвесь дзень сядзіш і чхаеш, Рмал? Ой, так і ёсць. А мы сёння на вуліцы цудоўна час правялі. І ў футбол гулялі, і ў волейбол, і проста на выперадкі бегалі. Рмал. Ой, і вам цёпла было? Яшчэ як! Нават спякотна стала. Шчочкі ва ўсіх паружавелі, усмешкі з'явіліся. Ой, як здорава! А я ніяк сагрэцца не магу. Ужо і цёплыя шкарпэткі нацягнуў, і шалік завязаў. Буслік, гэта ўсё таму, што ты не загартоўваешся. Гэта як? Да вельмі проста. Трэба халоднай вадой аблівацца, па снезе басанож бегаць, у палонцы ныраць. Ой, Рысечка, а ты ўсё гэта робіш? У палонцы пакуль што не плавала, але ўсё наперадзе. Ой. Буслік, што з табой? Я ж толькі расказала, што ў ледзяной вадзе збіраюся плаваць, а ты быццам ужо акунуўся. Ой, я уявіў, што плыву ў сцюдзёнай вадзе, а потым стаю басанож у снезе. Ой, Буслік, ой, трэба за цябе брацца. Ой, а як? Вельмі сур'ёзна. Пачну твою загартоўку зараз жа, Рмал. Ой, зараз жа. Не будзем чакаць ні хвіліны. А як ты будзеш рабіць загартоўку? Не я, а ты будзеш рабіць. І пачнём з халоднай вады. Ой, трэба выпіць яе? Не, пачнём з аблівання ледзяной вадой. Мяне абліваць? Вядома, спачатку будзе не вельмі прыемна, а потым ты прызвычаешся. Ты будзеш на мяне ліць ваду? Так. Ой, а многа? Аднаго вядра для першага разу хопіць. Буслік, будзь тут, а я прынясу ледзяной вады. Ой, трэба набраць паветра і заплюшчыць вочки. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Буслик, добрый вечер. Ой, привітанне, дядулечка. Ой, можете лить? Что лить, Буслик? Ой, ледяную воду. Покажи, лобик. Здаецца, тэмпературы няма, але якую ваду я павінен ліць, Буслик? Вода ёсць. Добрый вечер, дядуля Добрадзей. Добрый вечер, Рыся. Аблівай мяне. Трымайся, Буслик. Пачакайце. Растлумачце мне, калі ласка, што тут адбываецца? Рыся мяне загартоўвае. Ой. О, таму што Буслік мерзне. Ды чхае бясконца. Слухаць гэта немагчыма. Рыся вырашыла мяне загартоўваць, каб я ніколі не чхаў. І яшчэ каб не кашляў і заўсёды заставаўся бадзёрым і спартыўным. І ты, Рыся, вырашыла пачаць з аблівання вадой? Ледзяной?
Ой, быццам з палонкі, ну. Амаль што, дзядулечка. Ага. І зараз Рыся вылье на мяне вядро такой воды, і я стану здаровым і дужым. Ой, вядро пакуль пачакае. Дзядулечка, чакаць немагчыма. Мне трэба дужым станавіцца. Ад вядра вады халоднай буслік можа злегчы з тэмпературай? Ой, Ну, а чаму? Я ведаю, што загартоўка халоднай вадой вельмі здзейсная. гэта так, але толькі для тых, хто падрыхтаваны да гэтага. А без падрыхтоўкі нельга? Ні ў якім разе. Да загартоўкі трэба добра падрыхтавацца, прычым паступова. По одному пёрку ў холодную воду опускать лепш, а не адразу з вядра аблівацца. Свежае паветра – гэта цудоўная падрыхтоўка да загартоўкі. Часцей гуляць трэба? Абавязкова. Толькі апранацца трэба па надвор'і і сачыць, каб у пакойчыку было свежае паветра заўсёды, адчыняць часцей фортку, сачыць, каб вакол быў парадак. Дзядулечка, Ну? хіба чысціня гэта загартоўка? Яшчэ якая. І на фізкультуру не трэба забывацца. Рухавыя гульні, бег на лыжах і каньках – гэта ўсё загартоўка. А сцюдзёная вода? А вось пачынаць аблівацца халоднай вадой лепш летам, паступова, каб з надыходам восені мець ужо звычку гэтую. Лето ўжо прайшло. Ну, значыць, самы час пачаць падрыхтоўку да загартоўкі. Ого. Зразумеў. Толькі табе, Буслік, трэба пачаць з цёплага чаю, каб абчхі прагнаць. Давайте пакуль што мультфільм уключым, а я зраблю цёплы напой для Бусліка. О, малайчына, глядзім мультфільм. Ой, мне так тепло стало и от чаю, и от мультфильма. А зараз чыстим зубки, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя колдрачкі. Добраноч, дзяўчынкі и хлопчики. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясе, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.